Вітаю! Сёння чытаем з вамі яшчэ адзін прыгожы санет Уільяма Шэкспіра, санет 96. Спачатку ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі на беларускай мове, а потым на ангельскай мове на мове арыгіналу. Адны віну кладуць на маладосць, не хочуць бачыць той віны другія, а ўсе твае грахі і прыгажосць кахаюць маладыя і старыя. Падобна, як тандэтны самацвет зіхціць зырчэй на пальцы ў царыцы, за дабрадзейнасць грэх прымае свет, на ўсё благое можа ён забыцца. Як спрытна статак воўк бы ператрос, каб мог з'явіцца ў выглядзе ягняці, як пакараў бы закаханых лёс, каб ты надумала зачараваць іх. Так не рабі, ты так любіма мной, што і гонар твой я падзялю з табой. На ангельскай мове. Some say thy fault is use, some wantonness. Some say thy grace is use and gentle sport. Both grace and faults are loved of more and less. Thou makest false graces that to thee resort. As on a finger on a throned queen, the basest jewel will be well esteemed. So are those errors that in thee are seen, to truth translated, and for true things deemed. How many lamps might the stern wolf betray, if like a lamb he could these looks translate? How many gazes mightst thou lead away, if thou wouldst use the strength of all thy state? But do not so, I love thee in such sort, as thou be mine. Mine is thy good report.